Памілаваныя 19 сакавіка палітвязні пачалі выходзіць з беларускіх калоніяў. Эту інфармацыю пацвердзілі праваабарончая ініцыятыва «Дысідэнт BY» і офіс Святланы Ціханаўскай. Працэс вызвалення 235 чалавек, якім дазволена застацца ў краіне, пачаўся учора і працягнецца сёння. Спецпасланнік ЗША ў справах Беларусі Джон Коул выказаў асцярожны аптымізм. Паводле яго, існуе шанец, што ўсе палітвязні ў нашай краіне могуць быць вызваленыя да канца года. Пра гэта дыпламат заявіў пасля перамоваў у Менску з Александром Лукашенкам, падкрэсліўшы, што працэс ідзе няпроста. 15 экс-палітзняволеных рэжым вывез у Літву. Сярод іх і наша калежанка, журналістка Кацярына Андрэева. Яна правяла за кратамі амаль 5,5 гадоў. Яе вывезлі ў Літву без дакументаў, пакінуўшы без магчымасці вяртання. На вялікі жаль, мой муж, журналіст Ігор Ільяш, застаецца на сённяшні дзень у калоніі, і гэта вельмі балюча для мяне. Я думаю, што ягонае вызваленне будзе справай майго жыцця ў найбліжэйшы час. Я прыкладу ўсе намаганні, і ўсё, што ад мяне залежыць, я для гэтага зраблю. Разам з Андрэевай на волю выйшлі вядомыя прадстаўнікі грамадзянскай супольнасці: блогер Эдуард Пальчыс, праваабаронцы Валянцін Стэфановіч, Наста Лойка і Марфа Рабкова. Для многіх гэтая свабода толькі пачатак новага выпрабавання. Былыя вязні цяпер у Вільні, дзе ім давядзецца праходзіць рэабілітацыю і пачынаць жыццё нанова. Частка з іх упершыню за гады ўбачыла сваіх блізкіх, не стрымліваючы эмоцыяў. Іншыя, як Пальчыс, толькі цяпер знаёмяцца з уласнымі дзецьмі. Планы на вечар, каб пазнаёміцца з дачкой, і ўсё зразумела, бо я яе ні разу не бачыў, таму ось, ну і трэба прывыкнуць да гэтага свету, пасля цемнаты трэба прывыкаць. Вядома, што 235 чалавек застаюцца ў Беларусі, аднак нават пасля вызвалення яны, як прызнаў сам Лукашенка, знаходзяцца пад кантролем ягоных спецслужбаў. У той жа час Коул распавёў, што ўзняў перад Лукашенкам ключавое пытанне – недапушчальнасць у Беларусі новых арыштаў. Паводле дыпламата, такі сцэнар быў бы ненармальнымі паводзінамі і падарваў бы давер да ўсяго працэсу. За вызваленне палітзняволеных Вашынгтон абвясціў, што здымае санкцыі з Міністэрства фінансаў нашай краіны, найбуйнейшых дзяржаўных банкаў і калійнай галіны Беларусі. Як адбывалася вызваленне, хто каго перагуляў бы, і такія пытанні задаюць. У нас у студыі галоўны дарадца Святланы Ціханаўскай Франак Вячорка, а таксама з намі Ганна Федарона, кіраўніца фонду і шэлтару для палітвязняў «Прытуля мяне». Добры дзень, вельмі радая, што вы з намі. Прывітанне. Добрая раніца. Сапраўды, сёння раніца у нас добрая, ёсць добрыя навіны. Ведаю, што гэтае вызваленне, Франак, рыхтавалася доўга. І нават зрывалася, бо мелася быць раней. Раскажаш нам нейкія інсайды, як праходзілі перамовы, тое, што можна адкрыць? Не, ну гэта працягваецца ў рамках гуманітарнага трэку. Пачалося год таму назад, калі прыйшла новая адміністрацыя ЗША. Яны ўзялі вызваленне людзей за свой прыярытэт. Спачатку вызвалялі сваіх грамадзянаў, амерыканскіх грамадзянаў, потым замежных грамадзянаў, еўрапейскіх краінаў, Японіі і іншых, а потым пачалі дапамагаць нам. І беларуская тэма стала адным з прыярытэтаў вось гэтай адміністрацыі. Яны робяць гэта для нас. Яны робяць это ў камунікацыі з намі. Яны камунікуюць з усімі, канешне. І цяпер вядуць перамовы, нелёгкія перамовы з Менскам, каб вызваліць усіх. Ну і Джон Коул, спецыяльны пасланнік, ён сказаў, што менавіта такую задачу паставіў Трамп. На жаль, адбываецца гэта не так хутка, як нам хацелася, адбываецца невялікімі партыямі. Было група 30, была група 115, зараз група 250. Ну, калі ў такой прагрэсіі лічыць, што наступная група павінна быць яшчэ большая, мы бачым, што самі візіты адбываюцца прыкладна кожныя 3 месяцы. І зараз працяг гэтых размоваў вядзецца, каб вызваліць усіх, і Джон Коул у сваіх інтэрв'ю падкрэсліў, што ён не спыняецца. Мы ж свайго боку будзем падтрымліваць інфармацыяй, дадзенымі. Дзякуй вялікі праваабаронцам, якія складаюць спісы, збіраюць інфармацыю пра палітзняволеных. Дзякуй усім ініцыятывам, Ганны і іншыя, якія прымаюць палітвязняў, каб яны адчувалі сябе добра, упэўнена і вярнуліся да жыцця як можна хутчэй. Ну, власна, тады пытанне да Ганны. Ганна, а вось шэлтары, арганізацыі, якія дапамагаюць палітвязням, якія апынаюцца за мяжою, як там рыхтаванне вялося, ці была нейкая інфармацыя папярэдняя, да чаго рыхтавацца, альбо это такі працэс, што да невядома да чаго, давайце лепей загадзя падрыхтуемся.
Так, ведаеце, шэлтар працуе ўжо амаль 4 гады, у красавіку будзе 4 гады. І мы заўсёды гатовы, таму што людзі да нас едуць на працягу 4 год, прыязджаюць палітвязні, якія выходзяць з турмаў у Беларусі і прыязджаюць да нас. Вось. І таму мы заўсёды гатовы, заўсёды чакаем. Але як такі вялікі наплыў людзей, як было ў снежні, так, то было першы раз было, так скажу, цяжка. Мы не былі падрыхтаваныя, каб адразу вялікую колькасць людзей прыняць. Таму мы запрасілі ў людзей дапамогі, прасілі коўдры, прасілі падушкі дадатковыя. Зараз мы ўжо тым людзям, якія ў снежні да нас засяліліся, яны ў нас ужо выходзяць у самастойнае жыццё. Мы ім гэтыя коўдры, падушкі раздаём з сабой, таму што на кватэрах не заўсёды ёсць рэчы. І зараз мы чакалі людзей, гэта вызвалення мы чакалі, і мы стараліся гэтыя месцы дзяржаць для гэтых людзей. Мы не засялялі апошні тыдзень, людзям адказвалі некаторым, у которых не такая была крытычная сітуацыя. Вось. Мы думалі, што ў Варшаву прыедуць людзі. І таму у нас было на гэты момант было ўсё падрыхтавана. Я хочу сказаць, што я была пад вялікім уражаннем падрыхтоўкі вось нашых дапамагаючых арганізацый. Я ўсё было зарганізавана і гляджу, што з кожным вызваленнем яны зарганізаваны яшчэ лепей. Людзі, якія выходзяць, яны не маюць фактычна нічога, але яны атрымліваюць нейкія падставовыя рэчы гігіены, нават вопратку. Катя показала, глядзі, які ў меня элеганцкія новыя бручкі альбо блуза, бо натуральна у іх забралі все, што было, турэмныя робы пазабіралі, гэтым разам, здаецца, ніхто не прывёз. Вось, але атрымалі як бы такі першы набор самастойнага жыцця, і гэта велізарная праца, якая вядзецца, і яна все лепш і лепш. Але тым не менш, Франак, хочу запытаць яшчэ з палітычнага пункту гледжання. Прабачце, мне трохі замёрзла і голас падводзіць. Кажуць пра тое, што гэтыя вызваленні амерыканцам патрэбныя насамрэч не для вызвалення беларусаў, што хутчэй за ўсё гэта нашмат больш вялікая гульня, якая зараз ідзе, у тым ліку паміж Злучанымі Штатамі і Расіяй. І што тыя санкцыі, якія былі зняты, яны будуць ісці перадусім на карысць Расіі і падтрымліваць у тым ліку магчымасці фінансавання АПК, военно-промысловага комплексу, АПК, канешне ж, не. Вось, як ты да гэтага ставішся? Ці сапраўды вось па вашых кантактах з амерыканцамі можна гэта пацвердзіць альбо зняпраўдзіць? У амерыканцаў ёсць некалькі прыярытэтных задач. Яны хочуць вырашыць крызіс у Іране, і военная аперацыя адбываецца ёсць Венесуэла, Куба, дзе стаіць пытанне свабоды, пытанне гандлю. У іх уяўленні ёсць, што мы супрацоўнічаем з тымі, хто адкрыты да нашых каштоўнасцяў, ідэяў і адкрыты да нас. Ну, а з Беларусю, каб нармалізаваць адносіны, ёсць некалькі рэчаў, якія трэба вырашыць. Это спыненне Беларусі ў вайне, удзелу ў вайне, і другое — это вызваленне палітвязняў, спыненне рэпрэсіяў. І яны пачынаюць менавіта з вызвалення палітвязняў, спынення рэпрэсіяў. Яны настроеныя рашуча. Не так шмат краін у свеце, якія такую ўвагу Злучаных Штатаў маюць, і ўвагу з пазітыўнага боку. Было б нашмат горш, калі б амерыканцы адразу прыйшлі і казалі, давайте гандляваць, давайте купляць адно аднога рэчы. Не, яны кажуць, перад тым, як гаварыць пра нейкія больш доўгія рэчы і гандаль, давайте вы спачатку вызваліце людзей. Я думаю, што на гэтым этапе размова ідзе толькі і ў першую чаргу пра рэпрэсіі, пра людзей, пра выцягванне людзей з турмаў. Тыя людзі, якія займаюцца Беларусю, адміністрацыі ЗША, яны выдатна ведаюць, што такое рэжым, што такое цяперашняя сітуацыя, што такое тэрор. І это і Джон Кол, і Кріс Сміт. Я не думаю, што там ёсць нейкая наіўнасць. Цяпер уступаць у нейкія здзелкі з Лукашэнкам, альбо лічыць яго нейкім міратворцам, у нейкай вялікай гульні, досыць наіўна было бы. А амерыканцы не наіўныя, яны ўсё выдатна разумеюць, яны проста крок за крокам рэалізуюць вось гэтую стратэгію дээскалацыі. Паглядзім, куды гэта нас прывядзе, таму што калі ўсе будуць на свабодзе, калі рэпрэсіі будуць спыненыя, магчыма, гэта створыць новую рэальнасць для Беларусі. І вось тады нашая задача, беларускае грамадства, будзе гэтую новую рэальнасць неяк скарыстаць. А мяне, ведаеце, гаспадарства зачапіла такое слово ў каментары Джона Коула, слово «жорстка». То бок мы больш жорстка нават гатовыя гаварыць з Лукашэнкам. І, канешне, там за зачыненымі дзвярыма застаецца змест гэтых перамоваў, у тым ліку і атмасфера гэтых перамоваў. Але мы бачым, што, напрыклад, калі Лукашенко раней быў настроены на тое, каб усіх выкідваць за мяжу, ствараючы гуманітарны калапс, то цяпер абсалютная большасць застаецца у Беларусі. Ці гэта ёсць сведчанне таго, што амерыканцы
у тым ліку і так больш жорстка падыходзяць. Абсолютно. Яны выставляюць больш жорсткія патрабаванні. Яны выставляюць і патрабаванні спынення рэпрэсіяў, Зноўку ж, і упершыню. каб людзі атрымалі права застацца ў краіне. Яшчэ пару месяцаў таму назад было цяжка гэта ўявіць. Усіх выкідвалі з Беларусі адразу, без дакументаў. Зараз большыня, 90% засталіся ў Беларусі. Яны ставяць непрыемныя пытанні Лукашэнку. Усе 5 гадоў у нас жа былі спробы знайсці тых медыятараў, перагаворшчыкаў. Святлана Ціхановская сустракалася там з рознымі краінамі, лідарамі, каб яны намякнулі Лукашэнку. Як толькі Лукашэнку кажуць, вызваляй палітвязняў, ён сыходзіць. Я не буду гэтым займацца, ніякага дыялогу не будзе. А амерыканцы ставяць патрабаванні ў лоб, і Лукашэнка ўжо загнаны у кут, яму даводзіцца вызваляць, таму што ёсць ціск, санкцыі ў ізаляцыі, яму патрэбныя гэтыя кантакты, як саломінка, ён за іх чапляецца. І тут проста склаліся зоркі такім чынам, што ёсць амерыканская адміністрацыя з палітыкай, непрадказальнай палітыкай Трампа, ёсць страхі Лукашэнкі, ёсць канкрэтная задача вызваліць людзей, пастаўленая прэзідэнтам ЗША, і ўсё неяк дапамагае нам ствараць новую дынаміку вот у гэтай сітуацыі. І яны жорстка размаўляюць. Лукашэнку вельмі непрыемна. Ён даў пра гэта вельмі выразна зразумець у сваіх каментарах пасля сустрэчы з амерыканцамі, але тое, што яму непрыемна, значыць, яму... Гэта яго праблемы Гэта яго праблемы, ў рэшце-рэшт. Ганна, а вось ты людзі, якія прыязджаюць у шэлтары, як яны рэагуюць? Ці яны расказваюць пра тое, што яны перажываюць? І ці яны кажуць, што трэба здымаць санкцыі альбо трэба паслабляць санкцыі? Ёсць у вас такія размовы ў шэлтары? Ёсць такія размовы, яны расказваюць, па-першае, не пра сябе, а пра тых людзей, якія там засталіся. Кожны хочуць расказаць, а ведаеце, а там такі чалавек, пра которого не ведаюць, а яму там 20 гадоў далі. І мы тады даём спасылку на вясну, каб яны рэгістравалі гэта ўсё. Таму што яны пра зняцце санкцый ніхто пра гэта не кажуць. Яны кажуць пра тое, што трэба на яго давіць, таму што яны выходзяць з тюрмы. Ведаеце, мне вельмі ўражвае тое, што людзі настроены так аптымістычна. Нема такіх людзей, которые уже кажуць, што жыццё скончылася, усё, наадварот, я нават вучуся ў іх, таму што мы тут ужо больш за мяжой такія зрабілі, што ўжо там ўсё. А яны выходзяць, не, мы будзем змагацца, мы будзем далей. Вось гэта так натхняе, так хочацца далей, таму што людзі выйшлі з такіх умоваў, не горшых у 100 разоў, чым мы ў эміграцыі апынуліся, і яны гатовыя зноў да барацьбы. Што мяне ўразіла ўчора ў Вільні, калі мы былі на сустрэчы з усімі вызваленымі палітвязнямі, гэта вельмі вялікая дабрыня ў вачах, асабліва вось гэтых мужчынаў, амаль паголеных, ведаеце, налыса. Яны глядзяць на цябе, у іх столькі цепла, столькі такога клопату. І я вось думаю, што сапраўды самае галоўнае, што мы зараз можам зрабіць, гэта аказаць клопат ім. У тым ліку можам падтрымаць і фонд, шэлтар, якім кіруе Ганна, прытуляй мяне, тыя людзі, хто могуць гэта зрабіць, калі ласка, зрабіць. Але у нас ёсць яшчэ одно пытанне, якое мы не можам не абмеркаваць сёння. Таму што все-таки не можам устрымацца ад пэўнай канспіралогіі. Паслухайце, такое супадзенне, што адначасова з такой важнай тэмай вызвалення вялікай колькасці палітвязняў з'явіліся фотаздымкі Анжелікі Мельнікавай, меркавана Анжелікі Мельнікавай. І частка медыйнай увагі ўсё роўна перацягнутая туды. Гэта, на вашу думку, гэта папросту супадзенне так склалася, ці ўсё-такі спроба можа неяк размазаць тэму палітвязняў, скіраваць кудысьці ў іншы бок, можа ачарніць? Як вы думаеце, адкрытае такое пытанне? Напрыклад, я лічу, што гэта фейк, што гэта не Анжеліка, што каб яна... Гэта была Ганна і твае фоткі з мацоўні. Так, можа быць, я так лічу, што гэта... Каб яна была жывая, каб яна была ў Беларусі, даўно ўжо яны паказалі, яны ж любяць гэтым хваліцца, што вот наш сотруднік, там усё у вас, там всё. Я лічу, што гэта неправда, тым больш, што у Анжелікі на плечы была татуіроўка, а там яе няма, адкуль куды яна знікла. Гэта маё асабістае меркаванне. Я не ведаю дакладна, як што, але я лічу, што гэта фейк. Франак, а ты? Няма ніякай яснасці, наколькі это праўдзіва, і каментары бацькі таксама досыць дзіўныя, як бы это каментар няпэўны, размаўляла, ўсё добра з ёй, нібыта і без інтарэсу. Мы ж не ведаем, што ці маглі яму сказаць, так сказаць, пад якім ціскам таксама людзі знаходзяцца. І сапраўды гэта не падобна на рэжым, таму што калі б рэжым меў Анжеліку, ён даўно яе выкарыстоўвае, ён як з Пратасевічам, ён адразу тады раскручвае гэтую гісторыю. У цяперашнім свеце тэхналогіяў камераў немагчыма схаваць чалавека так проста, асабліва калі ён ходзіў у мацоўню публічную. Калі фейк, то для чаго ён?
Сапраўды, каб размазаць тэму Так, палітвязня? так. Ці што гэта? Ну, увагу яно перацягвае, безумоўна, і замежныя медыі паказвае, дыскрэдытуе, што вось, маўляў, от дэмакратычныя сілы тут Вось яны якія. агентку мелі ці яшчэ нешта. Ну, безумоўна, яно адцягвае ўвагу ад поспеху і пакідае такі шлейф, такі таксічны, расчаравання, паразы. А здача рэжыму — это менавіта ствараць такі пастаянны негатыў, сум, ўсё развалілася, ўсё кепска, каб усе паміж сабой грызліся. Вось, і яны закідваюць пастаянна такія рэчы, фейкі, выпрабоўваюць на аўдыторыі розныя там канспіралагічныя версіі, як што зойдзе. Ну, гэта рэжым, сталінскага тыпу рэжым. Ён заўжды будзе змагацца супраць нас, а нам трэба змагацца з ім пазітывам, упэўненасцю, цвёрда ісці да сваіх мэтаў, таму што мы з вамі ведаем, што робім.